Добрый дзень. Мы працягваем наш цыкл, які распавядае пра універсітэцкую сістэму Даніі. На гэты раз гаворка пойдзе пра адну вельмі незвычайную навучальную установу, кінашколу, дзе рыхтуюцца кадры для стварэння нацыянальнага кінематографа Даніі. Увогуле трэба адзначыць, што кіно у наш час згубіла шмат са сваёй былой велічы і таямнічасці. Калісьці стварэнне фільма нагадывала цуд. Для таго, каб стварыць фільм, патрэбна была цэлая індустрыя. Это і павільёны, і фабрыкі для праяўкі плёнкі, і монтажныя цэхі, гукацэхі. А сёння ўсё гэта можа змясціцца ў адным мабільным тэлефоне, і кожны яго ўладальнік можа ствараць сваё кіно. Іншае пытанне, які ўзровень будзе ў гэтага кіно. Бо сёння інтэрнэт перанасычаны мільёнамі, мільярдамі гігабайтаў самага разнастайнага відэа. Але вельмі часта тое, што можна там пабачыць па сваім узроўні, вельмі далёкае ад стандартаў сапраўднага кіно. Але як вызначыць гэтыя стандарты? Чым ёсць сапраўднае кіно? Вось пра гэта і шмат пра што іншае мы пагутарым з вельмі цікавым суразмоўцам Арне Бро, намеснікам дырэктара Нацыянальнай кінашколы Даніі. Наша школа была адкрытая ў 1967 годзе. 1967, yes. Yeah. Заснавальнікам быў вельмі папулярны кінарэжысёр Тэадор Крыстэнсен. Ён вельмі любіў літаратуру і кіно, і разам са сваім сябрам ён заснаваў традыцыю абмеркавання фільмаў. Потым ён стаў на чале групы заснавальнікаў кінашколы. У тыя часы існавала два тыпы дакументальных фільмаў. Гэта былі ці вельмі сумныя інфармацыйныя фільмы, ці фільмы, якія прапагандавалі левыя ідэі. З-за гэтага вытворчасць дакументальных фільмаў у Даніі была зачынена. На працягу доўгага часу дакументальныя фільмы не паказвалі па тэлебачанні. Шырокай палітычнай дыскусіі не было. Гэта было адміністратыўнае рашэнне. Дакументальныя фільмы не абмяркоўваліся, было знішчанае аддзяленне дакументальнага кіно ў кінашколах. Таксама закрылі факультатывы па дакументальным кіно ў сярэдніх школах. Тэлеэкраны цалкам запаланілі гульні, шоу і забаўляльныя фільмы. Тады мы палічылі, што належыць аднавіць даследаванне грамадства сродкамі дакументальнага кіно. Але мы разумелі, што нам трэба пазбегаць ператварэння дакументальнага кіно ў прапаганду. Мы хацелі пазбягаць засяроджвання на левых сацыял-дэмакратычных ідэях і дазволіць маладым людзям даследаваць усе праяўленні жыцця. Жыццё складаецца не толькі з палітыкі. У ім існуе і сексуальнасць, і машыны, і дзеці, і добрае адзенне. Усе гэтыя сферы належаць рэчаіснасці. Ці нам дазволена даследаваць гэтыя тэмы? Ці мы можам разважаць толькі на вузкую тэму левага сацыял-дэмакратычнага спектру палітыкі? Таксама было вельмі важна далучыць да ўдзелу ў гэтым працэсе буйныя тэлекампаніі. Мы запрашалі кіраўнікоў такіх кампаній на семінары, дзе адбывалася дыскусія аб ролі тэлебачання, аб тым, што ёсць служэннем грамадству, што ёсць асветніцтвам і якое месца ў гэтым працэсе належыць кінашколе. Кажучы пра унікальнасць сваёй методыкі, Арне мае рацыю. Бо ў кінашколах, якія мне давялося наведаваць, а я вучыўся на вышэйшых рэжысёрскіх курсах у Маскве, потым стажыраваўся ў Злучаных Штатах і ў Галандыі. Дык вось там галоўным і адзіным метадам лічыўся метад, які вынайшаў яшчэ Сергей Эйзенштейн, які ён назваў метадам монтажа атракцыёна. Самым лепшым фільмам усіх часоў і народаў лічыўся тады фільм «Браненосец Пацёмкін».
Але сёння, калі мы глядзім гэты фільм, то нельга, так сказаць, спрачацца з тым, што гэта ёсць такім узорам прапагандысцкага фільма, які пабудаваны на методыкі завалодавання увагай гледача, і для гэтага існуюць пэўныя, так сказаць, прыёмы, пэўныя метады, і вось менавіта гэтаму пераважна вучаць у большасці кінашкол свету. Гэтыя метады ўпершыню пачалі выкарыстоўвацца ў Галівудзе. Паступова прадукт галівудскага кінематографа апанаваў увесь свет, бо для таго, каб стварыць такі фільм, які па-сапраўднаму, так сказаць, завалодвае увагай гледача, трэба ўкласці велізарныя грошы. А такія грошы здабываюцца толькі на вялікіх рынках. Так вось, Злучаныя Штаты – гэта перадусім агромністы рынак, дзе, дарэчы, абароненыя правы ўласнасці стваральніка, і там фільмы сапраўды прыносяць агромністыя прыбыткі. Але для атрымання такіх прыбыткаў спачатку трэба укладання вялікіх грошай, это дзесяткі, сотні мільёнаў. І эканомікі краін Еўропы, безумоўна, не ў стане вытрымаць такія бюджэты. І не ў стане канкурыраваць з галівудскай прадукцыяй, якая насаджае па ўсім свеце вось такія нейкія спрошчаныя схемы, павярхоўны погляд на свет і такія корміць мільёны людзей байкамі нейкімі, адварочваючы іх ад вырашэння праблем уласнага існавання. Але як у такіх умовах рабіць фільмы, якія распавядалі пра жыццё свайго народу, якія б з'яўляліся часткай нацыянальнай культуры краіны? Вось пра гэта мы таксама пагутарылі са спадаром Арне Бро. У Даніі штогод здымаецца 5-7 фільмаў. Гэта невялікі аб'ём. Грамадства нават не можа ўспрымаць гэта як айчынную кінавытворчасць. Вы можаце прасіць грошы ў дзяржавы. Калі вы іх атрымаеце, вы маеце ўдвая больш сродкаў на вытворчасць фільма. Але праз некалькі год мы ўбачылі, што ў нас вырабляецца такая ж колькасць фільмаў, толькі яны сталі ўдвая даражэйшымі. Калі вы атрымліваеце грошы ад дзяржавы, вы губляеце кантакт з гледачом. Мы стварылі новую праграму, якая называецца 50 на 50, дзе кінакампаніі аплачваюць палову бюджэта фільма. Гэта прывучае іх думаць пра тое, як заваёўваць гледача. Гэта доўгі працэс. Уявіце сабе, што самы прыбытковы фільм у дацкай гісторыі сабраў толькі 7 мільёнаў дацкіх крон, а яго кошт быў 12 мільёнаў. Такім чынам, самы прыбытковы фільм прынёс страты ў 5 мільёнаў. Рэжысёру гэтага фільма, а гэта была жанчына, ужо ніколі не дазволяць здымаць кіно. Якімі ёсць стасункі паміж коштам кінавытворчасці і прыбыткам? І як зразумець прычыну гэтых страт? Дзеля гэтага мы замаўляем у нашу кінашколу фільмы з усяго свету, са Злучаных Штатаў, з Еўропы, Афрыкі і гэтак далей. З коштам вытворчасці каля 5 мільёнаў даляраў. Мы абіраем фільмы, якія прынеслі вялікі прыбытак, ці фільмы, якія маюць мастацкую вартасць і былі адзначаны ў грамадстве. Мы аналізуем гэтыя фільмы і параўноўваем іх з блокбастерамі. Напрыклад, «Цудоўнай сямёркі». І мы бачым, што ў блокбастерах ёсць шэраг вельмі дарагіх пазіцый. Напрыклад, трэба падарваць верталёт, ці падарваць дом, ці падарваць вялікі карабель, ці падарваць танк. Гэта робіцца для экстравагантнасці. Але калі паглядзець на вельмі танны фільм, які каштуе 5 мільёнаў дацкіх крон, удвая танней,
Калі ў вас столькі грошаў, вы не будзеце іх падрываць. Вы павінны іх вярнуць. Таму, калі вы разглядаеце танны фільм, вы знойдзеце там такую ж насычаную драматургічную структуру, што і ў блокбастары. Але ў малабюджэтным фільме яна будзе тычыцца асабістых, інтымных рэчаў. У малабюджэтным фільме для прыцягнення ўвагі гледача выкарыстоўваюцца альтэрнатыўныя сродкі ўздзеяння. Яго стваральнікі не могуць дазволіць сабе дарагіх экстравагантнасцяў. Галоўная экстравагантнасць у такіх фільмах у знаёмстве з творцам. Такім чынам мы маем з аднаго боку грошы, а з другога якасць. І некаторыя лічаць, што чым больш маеш грошаў, тым лепшая будзе якасць. Але гэта не так. Напрыклад, у Даніі вы можаце атрымаць ад дзяржавы 4 мільёны. Гэта будуць грошы на рызыку. Таму што гэта не вашыя прыватныя грошы. Дзяржава рызыкуе. Але, калі ўзгадаць гэтыя разлікі, то ўбачым, што вам спатрэбіцца шукаць больш грошаў. Тады трэба звяртацца да еўрапейскіх фондаў. Але ў гэтых фондаў ёсць шэраг умоў і абмежаванняў. Вы атрымаеце грошы ад Еўропы, калі будзеце здымаць французскага актора, ці запросіце шведскага монтажора, ці каго-небудзь яшчэ з Нарвегіі. І такім чынам вы будзеце глядзець больш у накірунку мейнстрыма і аддаляцца ад вашых творчых планаў. Французскія акторы вельмі дарагія, таму што ў Францыі вялікі кінарынак. Таму французскі актор будзе каштаваць 1 мільён. І вам будзе недастаткова мець толькі аднаго французскага актора. Вам трэба будзе мець лідыруючую групу. Так што трэба будзе здымаць 2 французскіх актораў, каб яны стварылі тандэм у фільме. І гэта будзе каштаваць 2 мільёна. Таму гэта павялічыць бюджэт да 14 мільёнаў. І вам трэба будзе шукаць больш грошаў, каб здабыць гэтую суму. А калі вы будзеце заключаць дарагія кантракты, вам трэба будзе наймаць вельмі дарагіх адвакатаў, і гэта зноў павялічыць бюджэт. Такім чынам, вы павінны зразумець, што як толькі вы абіраеце гэты шлях, вы пачынаеце мець усё больш і больш праблемаў. Напрыклад, каб здабыць больш грошаў, вы звернецеся ў нарвежскі фонд, а там скажуць: добра, мы дадзім грошы, толькі вы павінны зняць нарвежскага актора ці шведскага актора. Такім чынам пачынаюцца перамовы. Каб здабыць гэтую частку грошаў, вы павінны зняць скандынаўскіх актораў. Каб здабыць гэтыя грошы, вы павінны зняць французскіх актораў. І гэта доўгія перамовы. І кожны гэты фонд будзе імкнуцца вярнуць свае грошы. І вы прыходзіце да высновы, што калі вы хочаце ў сваім фільме звярнуцца да дацкай аўдыторыі, вы павінны пакінуць гэтую ідэю. Звычайна, галоўная задача кінашколы – навучыць, як рабіць фільмы для мейнстрыма. І тут надаецца вялікае значэнне пытанням рамяства. Але мы разумеем, што адзіная прастора, дзе мы можам працаваць, гэта малабюджэтныя фільмы. І не толькі гэта, але і нешта яшчэ, што мы завем мастацтвам. Таму што проста танны фільм не мае якасці, але фільм мусіць мець якасць, і гэтая якасць – мастацтва. І дзеля гэтага група дацкіх прадзюсараў правяла даследаванні. Яны запрасілі дацкіх рэжысёраў, аператараў і разам правялі аналіз. І ў выніку мы звярнуліся ў інстытут кіно з прапановай зрабіць фільмы за палову бюджэта. З адзінай умовай. Яны не будуць ведаць сцэнарыя. Яны будуць інвеставаць у мастацтва. Толькі уявіце, прапанаваць зняць фільм за палову бюджэта. Яны знялі 10 фільмаў. І гэтыя фільмы атрымалі вядомасць не як танныя фільмы, але як арт-фільмы. І атрымалі назву «Догмы».
І гэта цалкам змяніла бачанне таго, якой трэба рабіць кінашколу. Мы не імкнемся выпускаць рамеснікаў. Мы не імкнемся рабіць фільмы для мейнстрыма. Мы шукаем творцаў і дапамагаем ім рабіць мастацтва. Такім чынам Арне распавядае пра галоўны сакрэт сваёй кінашколы. Яны вучаць рабіць мастацтва. Заява даволі гучная і амбітная. Ці сапраўды гэта магчыма? Навучыць рабіць мастацтва? Ці можна навучыць гэтаму кожнага? І як гэта рабіць? Паслухаем, што пра гэта думае Арне. Але спачатку паслухаем, што ён думае пра іншую, вельмі істотную для ўсіх нас каштоўнасць – дэмакратыю. Існуе шмат трактаванняў гэтага паняцця. Яны вельмі розныя, часам супрацьлеглыя. Арне трактуе дэмакратыю з пункту гледжання мастака. Але было б вельмі добра, каб яго словы пачулі і палітыкі. Вельмі важным элементам дэмакратыі ёсць здольнасць пачуць голас адной асобы. Не глушыць, не затыкаць рот. Магчыма, гэты адзіны голас гучыць не вельмі мілагучна, але мы павінны яго бараніць. Таму што, па-першае, кожны чалавек мае на гэта права, а па-другое таму, што дэмакратыя павінна быць асветніцкай. Калі дэмакратыя не асветніцкая, яна дурная. У яе няма ведаў. Для добрага функцыявання дэмакратыя павінна грунтавацца на ведах і на асветніцтве. Таму што дэмакратыя мусіць мець доступ да розных разуменняў жыцця. Як мінімум палова маіх студэнтаў – гэта жанчыны. Часам іх нават больш за палову. На аддзяленні монтажу я часта маю аднаго студэнта іракскага ці іранскага паходжання. Аднаго студэнта з Польшчы ці яшчэ нейкай дзіўнай краіны. Такім чынам мы маем людзей рознага паходжання, якія вучыліся ў розных школах, потым засвойвалі нейкую прафесію, потым набывалі нейкую прафесію, напрыклад, фатографа, а потым прыйшлі ў кіно. Калі вы хочаце быць рэжысёрам, вам трэба скончыць пачатковую школу, потым гімназію, потым вы вывучаеце літаратуру, ці мастацтва, ці нешта яшчэ, і толькі пасля гэтага вы прыходзіце вучыцца здымаць кіно. Мы не можам сцвярджаць, што да таго, як прыйсці да нас, яны атрымалі дрэнную адукацыю. Але мы можам паразважаць, ці гэта была адзіна магчымая форма адукацыі. Можа, ёсць нейкая альтэрнатыва, разумееце? Большасць нашых студэнтаў дыслектыкі. А калі вы вучыцеся ва ўніверсітэце, вы мусіце ўмець чытаць. А яны не чытаюць, таму што яны творцы. Таму іх выганяюць са звычайных навучальных устаноў. Але, магчыма, яны выбітныя творцы. У нашай адукацыйнай мадэлі мы ўлічваем гэтую праблему. У першы год навучання мы не вучым, а даследуем жыццёвы досвед кожнага студэнта. Мы цікавімся, якія ў яго стасункі з каханай, якія ў яго стасункі з сябрамі, якія ў яго стасункі з любімым пісьменнікам і гэтак далей. І ў канцы мы цікавімся, якія ў яго адносіны з яго сям'ёй. Мы імкнемся пазбегаць тлумачыць, як рабіць кіно. Але мы просім яго патлумачыць сваёй мовай, як ён разумее сваю каханую, як ён разумее сяброў, як ён разумее гэта, як ён разумее сваю сям'ю. І адначасова мы просім іх даследаваць прастору. Што вы думаеце пра прастору, пра выяву, пра гук? Мы не тлумачым ім, што такое гук. Мы пытаем, што такое гук у іх. І яны вяртаюцца ў свой свет і даследуюць сваё разуменне гука і прыносяць гэта сюды. А потым яны дзеляцца сваімі разуменнямі паміж сабой. І нараждаецца агульнае разуменне, як мы, наша група, нашае пакаленне разумеем выяву, прастору, гук.
And when we use 1 year, Па сканчэнні першага года мы спадзяемся, што ведаем кожнага студэнта. І мы спадзяемся, што яны ўсё яшчэ розныя. Такім чынам, мы вучым кожнага быць самім сабой. different. That we didn't teach them to be the same. So when the director meets Калі рэжысёр пачынае працаваць з аператарам, ён не з'яўляецца босам у нейкай іерархічнай сістэме. Ён проста рэжысёр. Гэта сустрэча двух раўнапраўных творцаў. Яны не робяць фільм, яны даследуюць нешта. Яны пачынаюць рабіць гэта самастойна. Я пасылаю іх у іншую краіну, каб яны даследавалі праз свой жыццёвы досвед іншае жыццё. Яны едуць у Іран, у Лівію, у Туніс. Яны сустракаюцца з замежнай культурай, мовы якой яны не ведаюць. І яны не ведаюць краіну. Яны проста атрымліваюць білеты і мусяць з'ехаць на месяц і вярнуцца з фільмам. Таксама мы запрашаем рэжысёраў з іншых краін і даем ім магчымасць правесці сваё даследаванне таго, чым ёсць іхняя мова, як яны разумеюць прастору, сям'ю, колер, паэзію. І яны будуць разам глядзець фільмы адзін аднаго і абмяркоўваць іх. Нават на стадыі дыплома мы просім іх не здымаць фільм. Калі ласка, не рабіце кіно. Мы дазваляем ім рабіць даследаванні. Адна сфера даследаванняў – рэальнасць. Другая – мова. Такім чынам мы атрымліваем, так бы мовіць, дзіўныя фільмы. Яны не ўпісваюцца ў агульныя стандарты. Яны не падобныя на мастацкія фільмы. Яны вельмі персанальныя, вельмі арыгінальныя і вельмі дзіўныя. Што мы разумеем па словам «дзіўны»? Па-дацку гэта мянка. І гэта слова мае два сэнсы. Першы – гэта тое, што я магу адчуць. Але гэта азначае таксама мастацтва, арт. Калі нешта выглядае дзіўна, то гэта арт. Гэта адрозніваецца ад нармальнасці, ад нормы. Такім чынам мы заклікаем студэнтаў рабіць дзіўныя фільмы, таму што яны ніколі не здолеюць канкурыраваць з фільмамі мейнстрыма. Адзіная сфера, дзе яны могуць спаборнічаць – гэта арт. Вялікае ўражанне на нас зрабіла не толькі методыка навучання, якая выкарыстоўваецца ў дацкай кінашколе, але і тыя магчымасці, якія маюць там студэнты і выкладчыкі. Да паслугаў навучэнцаў шыкоўная здымачная тэхніка, цудоўныя мантажныя, якімі можа пазайздросціць любая кінастудыя, павільёны, таксама, якія адпавядаюць самым апошнім, так сказаць, патрабаванням сучаснай кінавытворчасці, а таксама шыкоўная глядзельная зала, дзе можна праглядаць фільмы ў вельмі добрай якасці, а пасля абмяркоўваць гэтыя фільмы падчас сумесных абедаў, якія адбываюцца таксама ў вельмі такой сяброўскай сямейнай атмасферы. Усё гэта стварае вось тую ауру, якая спрыяе разневоліванню і творчаму самавыяўленню. Я ніколі да гэтага не сустракала такіх метадаў стымуляцыі студэнтаў. Яны сапраўды ведаюць, як выцягнуць нешта з цемры тваёй падсвядомасці, тое, што было схавана. Гэта выдатны спосаб убачыць тое, што да гэтага было не бачна. Гэтая кветка, якая квітнее і раскрываецца, і яны ведаюць, як да гэтага прыйсці і ўбачыць. Калі ты творца, ты ведаеш пра гэта, але ты надта сціплы. Ты адчуваеш, што можаш усё,
І разом з тим, што ты не можаш нічога. Ты ўздымаешся і падаеш, і ты думаеш, што ты нічога не варты. Але потым надыходзіць момант, калі ты разумееш, што ты геній. Ты можаш гэта зрабіць. Але часам трэба, каб нехта іншы паглядзеў на тое, што ты робіш. Шмат у каго ёсць бацькі, якія могуць падтрымаць. У мяне такога не было. Мая мама памерла, калі я была яшчэ маленькай. А мой прыёмны бацька не з'яўляецца творчай асобай. А моя мама была паэткай. Пасля яе смерці я была адарвана ад свету мастацтва. Мне здавалася, што я павінна была быць больш сістэмнай, больш арганізаванай і гэтак далей. Таму мне сапраўды была вельмі патрэбная менавіта такая школа. Не ўсім патрэбная школа, а мне была патрэбная такая школа, дзе мне б сказалі: паглядзі туды, можа лепей зрабі так, і каб побач былі людзі з вялікім досведам. Вучыцца ў такой школе, дзе цябе не прымушаюць засвойваць нейкія непатрэбныя і нецікавыя табе веды, дзе ты знаходзішся сярод сяброў і аднадумцаў, дзе ты не падвяргаешся знішчальнай крытыцы майстроў і стрэсам экзаменаў, дзе з павагай ставяцца да тваіх меркаванняў і памкненняў. Усё гэта вялікая асалода і вялікае шчасце. З другого боку, цяжка сказаць, колькі з гэтых шчаслівых маладых людзей, праіснаваўшы ў такіх аранжарэйных умовах, змогуць утрымацца ў прафесіі. Колькі з іх змогуць рабіць фільмы, якія будуць канкурэнтаздольнымі, якія будуць не проста самаакупацца, але і прынасіць вялікі прыбытак. Мастацкая вартасць не гарантуецца малымі бюджэтамі. І часам для рэалізацыі пэўных творчых ідэй патрэбныя і вялікія масавыя сцэны, і батальныя нейкія сцэны, і выкарыстанне дарагой тэхнікі, і вялікія бюджэты. Метад Арне Бро нельга назваць бясспрэчным і адзіна магчымым. Але гледзячы на імпэт, з якім распавядае пра яго Арне, верыцца, што ў яго выкананні гэты метад прыносіць плён, бо аўтарскі метад заўсёды найбольш эфектыўна працуе ў выкананні самога аўтара. Але шмат з таго, што мы убачылі і пачулі, варта прымяняць і ў іншых кінашколах, дзе дбаюць не толькі пра прыбыткі, але і пра мастацкую вартасць фільма. Каб адкрыць шырокі шлях фільмам, якія будуць захапляць нас не проста прымітыўнымі раздражняльнікамі, а магчымасцю лепей зразумець і асэнсаваць свет, у якім мы існуем, лепей зразумець людзей, якія існуюць побач з намі, і лепей разабрацца з падзеямі, якія адбываюцца навокал нас і ўплываюць на наша існаванне.